Вітаю всех на канале Монеты, банкноты Республики Беларусь. У сённяшнім відеоглядзе хацеў паказаць вельмі цікавы брак 1 рубля узору 2009 года, старая чаканка. Тут у нас чаканка або літоўская, або славацкая. Тут у нас брак знаходзіцца по аверсу, по рэверсу і не толькі. По рэверсу мы бачым вялікі тут непрачакан, по аверсу таксама непрачакан, но асноўны брак это тонкая нарыхтоўка. Давайте яе зважым. Яна павінна важыць 5,60. Наша монета важа 4,23. Гэта у нас трэці разнавід сярод тонкіх рублёў, самы часты, і зразумела, ён будет каштаваць найменш адносна ўсіх тонкіх рублёў. На сённяшні дзень вельмі шмат знойдзена гэтых тонкіх рублёў. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. Да сустрэчы!